Васіль Быкаў просты сялянскі хлапчук, захапляўся маляваннем. У 1942 годзе быў прызваны ў Чырвоную армію. Галоўнай тэмай яго творчасці была тэма вайны. Пра гісторыю напісання аповесці Быкаў расказваў сам. Было гэта ў 1945 годзе. Полк заняў маленькі горад у Альпах. Пра іх калону ішла худзенькая дзяўчына, якая шукала Івана. Але ні адзін Іван з іх палка быў не той. Быкаў распытаў дзяўчыну, каго яна шукае. Яна яму распавядала. Ты куда бежишь? Куда? Куда? Меня убьют, а тебя повесят. Мы не пройдем. Иду, только домой. Я паура. Мы не пройдем туда! Работа. Я же ему детto. No buono. Bravo, Ruth. Джулия, я... Ucciso Marietta, ci vuoi? Padre, grazie, salvateci.